У эфіры Белсату размова, з вами Віталь Цыганкоў. Любая аўтарытарная альбо дыктатарская ўлада трымаецца не толькі на рэпрэсіўным апараце, але і на падпарадкаванні людзей. Як доўга яшчэ беларусы будуць падпісваць афіцыйныя лісты ўладаў? Пра гэта да іншае пагаворым сёння з нашым госцем. Гэта кіраўнік Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў Александр Ярашук. Добры дзень. Добрый дзень. Александр, ну вось давайте з гэтага гарачага моманту і пачнем. Зараз у многіх прафсаюзных, так званых афіцыйныя прафсаюзы збіраюць лісты грамадзян пра тое, што трэба выступаць супраць замежных санкцыяў, што яны, гэтыя замежныя санкцыі, толькі пагражаюць дабрабыту звычайных беларусаў, і десяткі тысяч беларусаў, ну прынамсі, як сведчыць афіцыйная інфармацыя, падпісваюць гэтыя лісты. Потым яны даюць інтэрв'ю незалежнай прэсе, што нас прымусілі, нас пазбавіць прэміі, таму мы вымушаныя падпісаць. Як вы все это ацэньваеце? Я абсолютно спокойно ставлюся до того, что адбываецца там з працоўнымі, тому что гэта я разглядаю наогул як падарунак для ўсіх нас, і для незалежных прафсаюзаў, і для того, каб адбылося тое, што павінна адбыцца, каб раслі пратэсны настрой, тому что, канешне, размова ідзе аб чарговым гвалце у дачыненні да людзей, да працаўнікоў. Іх прымушаюць падпісваць лісты, яны ж не такія дурні, каб не разумець, што яны падпісваюць ліст за тое, каб тыя, хто учыняў над імі гвалт, тыя, хто іх звальняў, рэпрэсаваў, былі выведзены з-пад адказнасці знешнімі структурамі. У дадзеным выпадку яны маюць на ўвазе і міжнародную арганізацыю працы, як уплывае міжнародная арганізацыя працы на рашэнне еўрапейскага звязу. Ну, гэта як у вядомым таксама анекдоце. У спортлато тады трэба пісаць скаргу на еўрапейскі звяз. Вось. І дзякуем на гэта, таму што яшчэ не зажылі раны. Гэта тое ж самае, што пасыпаць соль на іх. Гэта тое самае, як бензін падліць у вуглі, якія яшчэ тлеюць. Вось. Это па-першае. Па-другое, вельмі многа людзей не падпісвае. Я вам дакладна кажу. І нават не падпісваюць людзі, якія працуюць у органах дзяржаўнага кіравання. Да іх таксама я не буду казаць, якія канкрэтныя органы. У мяне ёсць інфармацыя дакладная. Але гэта таксама пра шмат што сведчыць, таму што асабліва, што датычыць чынавенства, яны разумеюць, што ставяць на карту свой лёс, як і тыя, хто там на прадпрыемстве не падпісаў. Але я яшчэ раз кажу, я і спакойна адношуся да таго, што хтось там падпісаў і з разуменнем, таму што не могуць усе быць героямі, па-першае. І па-другое, людзей ёсць дзесятак прычын, каб гэта зрабіць. Вось, і тым больш, што, канешне, яны адрапартуюць, можа, і мільёны, і паўтары. Мы памятаем з вамі, як яны збіралі подпісы за гаспадара Лукашенка, тая ж самая федэрацыя. Па маёй інфармацыі, там яны і 20 тысяч не сабралі, таму што да мяне і зараз прыходзяць людзі з федэрацыі, якія дакладна ведаюць, што там адбывалася. Ды мы самі бачылі, што адбывалася на вуліцах. Там гаспадар Арда нам распавядаў, што яны хадзілі па нейкіх кватэрах. Ніхто нікому дзверы не адчыняў, таму што патрэбы ніякай не было. І зараз тое ж самае. Можа, яны там зберуць 10-15 тысяч, а адрапартуюць мільён ці паўтары. Сягнем у рукі, і чым больш яны адрапартуюць, тым глыбей будуць сябе закапаць. Ясна, як вы выразіліся, не кожны можа быць героямі, але, магчыма, тут нават такое слово, не трэба ўжываць героя. Мне вот цікава, з таго, што я чытаў у прэсе, часам падпісваюць людзі, ну, самым, скажем, ну, даволі нізкім сацыяльным статусам, даволі нізкім заробкам, ну, умоўна, скажем, гэта у дзіцячых садочках выхавацелі, там, настаўнікі. І вось яны гэта тлумачаць тым, што вось іначай нас там выганяць ці знізіць прэміі. Людзі так мала атрымліваюць на межы там выжывання. Як толькі чалавек атрымлівае больш, ён ўжо трошкі больш самастойны. Вот нават да дактароў ўжо не суюцца з подпісамі. Яны ведаюць, дактары могуць іх проста праігнараваць. Чаму тут адбываецца, што людзі, якія, здавалася б, самыя, ну, скажем, нізкааплочваемыя, і яны атрымліваюцца самыя залежныя?
Відавочна, і вы ведаеце, што рухавік перамен быў не гэтыя слаі, не гэтай групы насельніцтва, а сярэдняя класа Беларусі. І І відавочна, новая эканоміка. канешне, тыя, хто прадстаўляе ўжо новую эканоміку, заўтрашні дзень нашай краіны. Вось. Але зноў такі хачу распавесці пра тое. Я лічу, што б не адбывалася, рэвалюцыя ў галовах беларусаў ужо адбылася. Які б гвалт не ўчыняўся, ужо ўсё, назад нічога не вернецца. І тое, што яны зараз робяць, гэта толькі падвышаюць пратэсныя настроі. І я прагназую, што гэта абавязкова будзе мець свае наступствы ў тым, што вясной у той ці іншай форме яны, гэтыя пратэсныя настроі, знойдуць сваё адлюстраванне ў шэсцях, у страйках і ва ўсім астатнім. Вось. І што там хтосьці нават калі і падпісаў, трэба насамрэч, я пастаянна кажу пра гэта, мець на ўвазе, што рэвалюцыйны працэс мае два этапы. Першы рэвалюцыя, другі контррэвалюцыя. Зараз контррэвалюцыя. Вось. І, канешне, настолькі імкліва развіваліся падзеі, што людзі, яны немагчымыя зрабілі, у тым ліку і рабочыя. Там і страйкі правялі год назад, ніхто не мог паверыць, што нейкія страйкі адбудуцца. А яны адбываліся, і зараз уваходзяць людзі ў страйк. Вось. І, канешне, я зыходжу з таго, што перамены з людзьмі ў іх галовах адбыліся, проста ход падзей такі імклівы, што, напэўна, разумення не хапае і веры ў тое, што яны ўжо і так змаглі зрабіць усё, каб гэтыя перамены адбыліся. Вот давайте про страйкі. Сапраўды, это было адным з такіх важных фактараў падчас жніўня-верасня. Спачатку яны пачаліся, потым яны, скажем шчыра, неяк спыніліся. І зараз мы часам бачым у незалежнай прэсе, там тэлеграм-каналах прозвішчы людзей, якія зноў далучыліся да страйку, новых людзей на многіх прадпрыемствах заявілі пра то, што яны страйкуюць. Што далей з імі адбываецца? Не заўсёды журналісты адсочваюць іхні лёс. Іх адразу выганяюць з этого прадпрыемства пераважна, ці яны застаюцца там. Вось як прафсаюзы адсочваюць і што прафсаюзы могуць зрабіць в дапамозе такім людзям? Дзякую за такое пытанне, таму што яно вельмі неадназначнае, я б сказаў, балючае для нас, распавёў так. Вось, таму што чалавек прыняў рашэнне, і гэта як кідок на амбразуру. Таму што часцей за ўсё людзей звальняюць. Вось, хаця яны маюць поўнае права ісці ў страйк па міжнароднай канвенцыі, якую ратыфікавала Беларусь нумар 87 о свабодзе асацыяцый. І Райдер звяртаўся ў кастрычніку да Лукашэнкі, каб перасталі неадкладна звальняць і узнавілі ўсіх людзей на працы, хто пайшоў у страйк, у страйкам, таму што ён мае права на палітычны страйк. Працаўнік беларускі рабочы мае такое права. Што надалей будзе адбывацца, мы не ведаем, таму што трэба разумець і тых людзей, якія ўвайшлі ў страйк. Гэта насамрэч людзі, якія здольныя зрабіць учынак. І, канешне, трэба уяўляць сабе, наколькі гэта ўплывае на настроі наогул і рабочых, і грамадства. Таму што гэта такія эмацыйныя рашэнні, калі людзі ахвяруюць ім, яны як дынаміт узрываюць падмурак дыктатуры. Але што датычыць іх лёса, паколькі яны вось такія рашэнні для сябе прынялі, і зараз ім вельмі складана адказваць на пытанне, вяртацца на працу ці не. Таму што яны кажуць, мы ні ў якім выглядзе не хочам больш працаваць на фашызм, на дыктатуру. І таму я і кажу, што праблема тут існуе. З аднаго боку, неяк трэба гэтым людзям дапамагаць, таму што сем'і, таму што трэба неяк утрымліваць, ім трэба неяк жыць. А з другога боку,
ось калі размову весці пра ўзнаўленне на працу, этычныя, Так, ввогуле в этом маральныя сэнсе праблемы ёсць ўзнікаюць. такія, ну, я б сказал, дастаткова цынічныя, хаця з іншага боку і даволі такія, ну, рэалістычныя развагі некаторых экспертаў, чаму, маўляў, не атрымаўся такі всебеларускі страйк, бо, ну, Беларусі поўна дзяржаўных прадпрыемстваў, на якіх можна, ну, значна больш супрацоўнікаў, працаўнікоў, чым трэба, і дзяржава можа ігнараваць страйк, можа палову звальняць, і прадпрыемства ад гэтага стане толькі больш эфектыўным. То бок, гэта такая сітуацыя, дзе і так некаторыя прадпрыемствы дзяржаўныя працуюць як нейкія сабесы, так? Плацяць людзям грошы, проста каб яны заставаліся на працы. Вот наколькі вы ацэніце гэты аргумент і з перспектывы, зноў-такі, калі пачнецца другая хваля, з перспектывы таго, што все-таки ці адбудуцца вялікія страйкі ў Беларусі, калі коротка? Ну, гэтыя разважанні маюць пад сабой грунт. Вось. І, канешне, адна справа, калі страйкуе беларускалі, якія прыносяць валюту для краіны. Іншая справа, калі страйкуе МАЗ, МТЗ, якія на грані Прыносяць адны прыбыткі, стратнасці. страты, да, не Вось. прыбыткі. Але насамрэч гэта павярхоўны погляд. А праблема для ўладаў палягае ў тым, што калі выходзяць такія знакавыя прадпрыемствы, як МТЗ і МАЗ на страйк, то гэта відавочна, ну, як снарад, які насамрэч ляцець у бок улады, ўзрывае яе крэпасці. Вось. Гэта мае велізарны псіхалагічны, палітычны эфект і вынік. Вось. Таму тут, напэўна, не працуе матэматыка ці законы матэматыкі і эканомікі, тут працуюць законы паліталогіі. Такім чынам адбываецца змена улады, ажыццяўляецца транзіт улады, і калі эксперты кажуць, што могуць вырашыць пытанне менавіта рабочыя, якія выйдуць на страйк, то яны маюць рацыю. Ці выйдуць яны? Вось гэта, канешне, пытанне адкрытае. Яшчэ раз кажу, што калі б год назад хтосьці з нас распавядаў пра тое, што у нас будуць нейкія страйкі, з пункту гледжання сённяшніх чаканняў, вось, яны як быццам нічога не зрабілі. А з пункту гледжання учорашняга дня яны скокнулі вышэй галавы. Разумееце, у чым справа? І трэба мець на ўвазе, што становішча беларускіх працоўных чвэрць стагоддзя. Ну, проста жудасныя. Я адказна кажу. Але я зыходжу з таго, што паколькі ўжо мы бачылі сваімі вачымі і адчувалі тое, што адбывалася, і перад намі прайшоў цэлы пласт людзей, у тым ліку з прадпрыемстваў Мінска, сталіцы, я вам дакладна кажу, я нават не чакаў, што вось гэтая новая генерацыя беларускіх працоўных такая прасунутая і настолькі падрыхтаваная і адукаваная, што яна цудоўна разумее, што адбываецца, і тым больш я не чакаў, што яны ўжо пазбаўлены вось гэтага рабства. Гэта новыя людзі. І ўвесь спадзеў, што гэтыя людзі, яны ў стане і самі выйсці, і павесці за сабой, калі не ўсіх, вось, таму што, напэўна, вось тыя слаі, тыя сацыяльныя групы хутчэй за ўсё не выйдуць, але я цалкам верагодным лічу тое, што страйкі па вясне могуць адбыцца. Дзякуй, Александр. Гостем сённяшняй размовы быў Александр Ярашук, лідар Беларускага кангрэса дэмакратычных прафсаюзаў. Заставайцеся з Белсатам.